Выкладчыкаў БДУ, у тым ліку аднаго са стваральнікаў беларускага спадарожніка BSU Set-1 пасадзілі на 14 і 15 сотняў арышту. Навукоўцаў павыцягвалі з іхных кватэраў і пад'ездаў у той дзень, калі Лукашенка, які ўсё яшчэ незаконна ўтрымоўвае ўладу ў нашай краіне, прыязджаў ва ўніверсітэт. Напярэдадні толькі ў сталіцы затрымалі каля 170 чалавек. Затрыманні ішлі без разбору. Гэтак у раёне праспекту Незалежнасці забралі цэлую экскурсійную групу. Аднак сёння, 1 лютага, вясна ўсё бліжэй. А людзі працягваюць патрабаваць законнасці ў Беларусі і пратэстуюць вось ужо 177-й дзень запар. З вамі Вітаў Ціўчык, і цягам бліжэйшай гадзіны пакажам і абмяркуем важныя навіны. Это наш шлях! Это наш шлях! Разбить, не спинись, не стримать! Живе Беларусь! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Лукашенко в автозак! Это Настя! Это Настя! Да 5 гадоў у калоніях агульнага ці ўзмоцненага рэжыму 46 беларусаў. Столькі за мінулы месяц, за студзень, дзяржава асудзіла нашых суграмадзянаў за пратэст супраць Лукашэнкі, які незаконна ўтрымоўвае ўладу, а таксама ягонай сістэмы. Паводле праваабаронцаў у краіне налічваецца 770 фігурантаў крымінальных справаў і 217 палітвязняў. Пра ступень даверу да такіх судовых выракаў мы запыталіся ў жыхароў сталіцы. Это с такое количество массовых вот сейчас дел, и результат не в пользу людей. Очень много ситуаций, которые вообще просто непонятно откуда сфабрикованы. Как можно этому доверять? Я думаю, что, в принципе, мы должны как-то приходить к какому-то консенсусу в обществе, потому что как-то не совсем у нас сейчас реалистично все это происходит, правильно? Если человек бросил розочку, да, это, как казалось бы, провокация, но за это осуждать на какой-то большой срок, по-моему, это просто административное правонарушение. Ну, не должны быть такие действия уголовно наказуемыми. Нет, конечно, у нас суды не независимые, как в других странах, и, не полностью зависят от власти. Пока власть в руках одного человека, зачем говорить о таких вещах, если в этом нет никакого смысла? У нас для всех белорусов есть одна статья, 23-34, а там уже остальные по порядку идут. Только кому какую напишет. Мне очень жаль людей, нас кругом, которые страдают ни за что. Ну, а то, что постановление выносится, так простите меня, у нас тут много чего делается. Який разумный человек будет доверять? Это же... с глузду уже съехали. Что тут откажешь на это питание? Только так. Мы, мирные граждане, отстаиваем просто свою свободу слова, и никому вреда причинить точно умышленно не желаем. Вось такія меркаванні ў жыхароў сталіцы. Між тым памятаем, што ўсе гэтыя выракі, ўсе гэтыя абвінавачванні выносяць канкрэтныя людзі, якія юрыдычную адукацыю нібыта маюць. І бадай ніхто з пісталетам каля іх галавы не стаіць, а яны дазваляюць сабе вось кідаць на 5 гадоў зняволення чалавека, які ў судзе заяўляе, што яго катавалі, што яго нават спрабавалі згвалціць.
Гэта проста жахлівая абсалютная сітуацыя. І вось яшчэ одна навіна. 4,5 гады зняволення столькі запатрабаваў дзяржаўны абвінаваўца для відэаблогера Паўла Спірына. Разгляд справы палітычнага вязня сёння працягнуўся ў Менску у гарадскім судзе. Паўла Спірына затрымалі 4 верасня, ды выставілі абвінавачанне паводле першай часткі 130 артыкулу крымінальнага кодексу за наўмысныя дзеянні, накіраваныя на распальванне сацыяльнай варожасці, паводле прыкметы сацыяльнай прыналежнасці. Нагодаю для пераследу стаў запіс. Сталіся дзве працы блогера, размешчаныя ва ўласным YouTube-канале. Гэта ролик «Жудасная таямніца генпракурора Беларусі, карт-бланш на садызм пра падзеі 9 жніўня» і гвалт амапаўцаў супраць мірных дэманстрантаў, а таксама фільм «Грань» пра наркагандаль у Беларусі, які пасля быў занесены ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. У судзе Спірын адмовіўся ад адваката, бо палічыў, што ніводзін абаронца не здолее яму дапамагчы. Прысуд блогеру агучаць 5 лютага. Таксама Павел Спірын вядомы як аўтар фільму пра Лукашэнку «Айчым». На адным толькі яго YouTube-канале карціна сабрала амаль 1 400 000 праглядаў. У Віцебску пасля 17 сотняў арышту на волю выйшла Паліна Нітчанка. Ужо былая студэнтка Віцебскага дзяржаўнага медычнага універсітэта, якую двойчы судзілі па артыкуле 2334 КААП і прысудзілі 7 і 10 сотняў арышту адпаведна. У камеры Паліна адмовілася ад турэмнай ежы, за што адміністрацыя установы пазбавіла яе прадуктаў у перадачы. Цяпер дзяўчына паедзе дамоў у Жодзіна, але бліжэйшым часам мае намер паспрабаваць аднавіцца ва універсітэце. Очень не нравится политика университета в этом плане. Ну и все, что со мной было, тоже мне очень не нравится. Вплоть до того, что людей садят в ВВС, они пропускают пары, им выставляют это как неуважительная причина, заставляет платить отработки. А у них даже суда не было еще. И неизвестно, он, виноват, не виноват, даже если так. Хотя, все мы знаем, как работает эта система. Мне когда передавали первую передачку, я уже ждала, там я ее получала, я смотрю, а там, только, вещи такие бытовые, там без еды, вообще еды не было. Думаю, как так? Люди же в курсе, наверное, были. Думаю, ладно, ничего там, посидим, не умрем. А потом ко мне пришла адвокат и сказала, что, оказывается, там была еда. Они ее просто вынули. У Жлобіне сёння судзілі 3 актывістаў забастоўкі на беларускім металургічным заводзе. 17 жніўня на знак пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў і гвалту супраць мірных грамадзянаў. Яны разам з іншымі працаўнікамі перакрылі дарогу для тэхналагічнага транспарту на заводзе. Суддзя Яўген Ерафеяў пакараў Гена Гаравога 2,5 гадамі пазбаўлення волі. Тое, што гэты працэс палітычны ад пачатку да самага яго завяршэння, гэта відавочна. Людзі маюць права па канстытуцыі на страйк. І калі яны паспрабавалі скарыстацца гэтым сваім канстытуцыйным правам, дзяржава проста прыгняла гэтых людзей, проста растаптала гэтых людзей. І каб на будучыню ўсе астатнія, хто выйдуць бараніць свае правы, у тым ліку і эканамічныя правы, значыць, яны проста ведалі, што дзяржава так з імі абыдзецца. Они же не знакомые. Почему организация? Они же не знакомые были друг другу. Они же не организовывали ничего. Ой, мне затылок заболел, давление, наверное, Каринка. Ой. Девочки, да хоть через год парни все выйдут. Что вы так убиваетесь? Ой, мне плохо. Перестаньте. Успокойтесь, Павловна. Правды нет, это показуха, только для бабушек. Бабушки по телевизору посмотрят, и это все правда. А правды никакой нету. Все равно я буду подавать на апелляцию, все это присуждение, суд будет по-другому проходить. Дали команду Гомли посадить, вот и сажают. Никаких обвинений на него нету, все правильно, ничего не доказано. Ни на каких фотокамерах он не снимался, ничего нету на него, никаких претензий нету. А тут сделали его врагом. Спадарства, толькі важна зазначыць, што яшчэ раз страйк гэта канстытуцыйнае права нашых грамадзянаў, а вось такія рашэнні караць турмою, караць зняволеннем за
абарону сваіх правоў прыняў жлобінскі суддзя Яўген Ерафеяў. Усе гэтыя карныя рэчы прымаюць канкрэтныя людзі, якія зноў-такі закончвалі юрыдычную адукацыю, праходзілі нейкія конкурсы, пра штосьці марылі аб тым. Ну вось, напэўна, гэта і былі іхныя мары. Вось так абараняць інтарэсы аднаго чалавека, які незаконна ўтрымоўвае ўладу. А напярэдадні затрымалі анколага Менскага гарадскога клінічнага анкадыспансеру Дмітрая Буралкіна. Раней ён выступіў з відэазваротам у міжнародныя спартовыя арганізацыі разам з Аленаю Леўчынкаю за перанос чэмпіянату свету па хакеі 2021 года з Менску, падкрэсліўшы, што небяспечна праводзіць такія спаборніцтвы там, дзе адмаўляюць наяўнасць каронавіруса. Ужо сёння спадара Дмітрая асудзілі. Почему задержали, стало для нас, для меня, например, это неожиданностью. Естественно, не смогла связаться в выходные, телефон был выключен, я уже начала подозревать, что что-то не так произошло. Большой поток у нас пациентов, то есть пациенты фактически остались без доктора, непонятно на какое время, на какой период. И что с пациентами тоже будет. Пациенты очень тяжелые ведутся Дмитрием Александровичем. Поэтому, да, здесь, конечно, ситуация со всех сторон не совсем корректная, некрасивая. Я пришла вместе со своими однокурсниками поддержать другого своего однокурсника, доктора Дмитрия Буралкина. Знаем его только с наилучшей стороны, как человека глубоко порядочного, умного, образованного, ответственно относящегося к своей профессии. И поэтому такие люди вообще не должны находиться в таких местах. Судя по известной уже фамилии этого судьи, который заявлен в процессе, ничего сильно оптимистического мы в расчет не берем. Его задержали вчера, предположительно на проспекте. Не могу сказать точно, где он был и что делал, потому что мы последний раз виделись в пятницу на работе. Он очень хороший доктор, прекрасный друг и коллега, отличный специалист. Он проработал в нашем диспансере с 2013 года. Сначала был врачом-проктологом на приеме, сейчас он врач-химиотерапевт. Проходил первичку по онкогематологии, тоже несколько месяцев курсов провел в детском онкогематологическом центре. Где бы он ни работал, о нем только позитивные отзывы. И я не знаю ни одного человека, который бы что-то плохо про него вообще мог сказать. У акупацыйных рэжымаў заўжды былі ворагі. Гэта людзі, якія хочуць вызвалення з-пад гэтага прыгнёту. У Другую сусветную вайну, а таксама незадоўга да яе, народ расстрэльвалі як ворагаў народу. Цяпер катуюць, судзяць, садзяць, некаторых забіваюць як ворагаў Беларусі. Гісторыя ўсё памятае і дазваляе параўноўваць ды рабіць высновы. Прапануем зрабіць гэта проста цяпер разам з героямі нашага рэпартажу. Мы очень близки к положению, что мы находимся на территории оккупированной. Оккупированной вот этой, сейчас это широко распространенное слово «банда». Много раз слышу слово «хунта». Мы стоим возле дома, из которого в 1943 году увели целую семью, увели на расстрел. Отсюда ушло 4 человека. Мать и отец семьи и 2 сына подростка. Вместе с отцом в малом возрасте я оказался на месте раскопки. Место напоминает чем-то вот эту территорию. То, что это был пригород города Дзержинска, и то, что там в ров закопали убитых или не до конца убитых людей и засыпали это дело все, это вот на меня произвело впечатление несколько непонятное тогда, но понятное сегодня. Тогда я смотрел на то, как по вещам, в которые были одеты эти люди, отец узнал сестру, как по обуви узнал ее мужа, как узнали 2 моих братьев двоюродных. Я уже не помню.
Люди практически ставились спиной к яме, и их расстреливали в упор с расстояния там 7-10 метров. Возможно ли это в настоящее время? К сожалению, у нас в Белоруссии пошла речь о создании концлагерей. Это следствие того, что было в течение 20 лет, когда у власти собралась банда, завладела всеми должностями, которые имели судьбоносные решения. И все это оказалось с вот таким финалом, как создание концлагерей. Естественно, надо искать корни этой жестокости там же. Сегодняшние их у нас называют тоже фашистами, и люди недалеки от истины. Вось некаторыя сабраныя ў музеі нямецкія орудия катаванняў. Если интерпретировать вот то, что со мной лично происходило, и взять в масштабах, что происходит здесь и что происходило в 1943 году, здесь аналогия стопроцентная. Мы попали в случай, когда нас было мало. День не протестный был, ко мне подбежали, и действия, даже неудобно как-то говорить, но вариант такой: за руки заломали за спину, самому согнуться, смотреть в землю, и повели к этому бусику. Ни за что, никто они, никаких, мы же вас не били, вот я еще запомнил фразу. Стоял для начала, по-моему, руки поставив на стенку, или переходил руки за спину. Вот такие положения, это было реально. В ряду стояла, метров 5 от меня, девушка молодая. Тоже что-то милиционеры подходили, спрашивали. Поведение милиции в этом случае – это поведение господ, которые не знают, что такое быть господином. Жестокость вообще невероятная. Ее трудно предполагать было, что могут с дубинками бегать за обезоруженными людьми, догонять, валять их на землю и бить с размаху. Это не поддается никакому человеческому восприятию, нормальному. Я жду, что где-то в конце апреля народ выйдет снова. К этому времени, мне кажется, в сознании у людей появится дополнительная доля мнения о том, что мы все-таки люди, что с нами нельзя так обращаться, как сейчас. Нельзя. То, что творилось раньше, то творится и сейчас. Мы, конечно, никогда это не забудем. Никогда. Мой отец был арестован по обвинению в распространении пораженческих настроений, восхвалении фашистской Германии, в пропаганде идей анархической партии, в дискредитации руководителей ВКПБ и советского правительства. Приговор приведен в исполнение 25 декабря 1941 года в городе Куйбышеве. Место захоронения его неизвестно.
Ему дали расстрел, мне дали 870 рублей штраф. Это суд постановил о том, что я принимала активное участие в несанкционированном уличном шествии, выкрикивала провокационные лозунги, передвигалась по площади Независимости. Фашизм, вот я как могу охарактеризовать одним словом, что у нас в Беларуси захватили власть фашисты. Разве можно над людьми, над своими белорусами вот так издеваться? Отец мой пережил коллективизацию. У него был хороший дом, скотина во дворе. И ему, коммунистической партии, там сказали: сдавайте все в колхоз. Если не сдадите, мы сами заберем, а вас на Соловки. С 3 детьми поехал, чтобы на Соловки на эти не попасть, на железнодорожный вокзал, и поехал, куда глаза глядят. И в 1941 году началась война. Друга его взяли на фронт, уже повестка пришла, и они посидели в кафе, выпили. Ну и там получился спор какой-то. Его на следующий день забрали. Ночью пришли и забрали. Никто нам ничего не говорит. Сказали, политическая статья 58, и все. И даже не ходите, не спрашивайте. Будете спрашивать, будет хуже. А политическая статья, значит, мы вообще никто. Он враг народа, а вы семья врага народа. И все. Его осудили, и через 2 месяца его суд вынес расстрел. Я сравнивала, как мы жили вот в свое время при коммунистической партии, как сейчас живем, да мы одинаково живем. Туда не ступи, потому что там нельзя. Там коммунисты стоят, сюда там тоже. Ну что за жизнь? Вот мне 90 лет почти, а умирать мне не хочется. Я хочу все-таки узнать, уйдет Лукашенко или нет. Почему он всю силу силовиков этих использует для уничтожения людей? Уничтожает, делает этих инвалидов. Большие штрафы. За что меня вот оштрафовали, я, допустим, не знаю. Стояла, смотрела на елку. Передвигалась по площади Независимости, выкрикивала провокационные лозунги. 870 рублей. Это вообще уму непостижимо. Это мне надо... Сколько пенсий? Я не знаю, что делать дальше, как жить. Не знаю. Идет охота на волков, идет охота. А здесь получалось, что идет охота на наших бедных стариков, идет охота. Так было и в тот день. Я пришла в костел. Там принимают гуманитарную помощь. Я ее приношу, когда имею такую возможность. Вышла из костела и вижу, что красивая елка, вокруг женщины водят хоровод, поют песни.
Ну, я присоединилась. Он продолжался и до тех пор, когда на площадь в огромном количестве приехал ОМОН. Автобусы окружили площадь. ОМОНовцы окружили нас. Но и тогда не верилось, что эти люди, молодые, здоровые, будут как-то вот хватать нас, больных, стариков, и куда-то везти. И только когда послышалась команда никого не выпускать, вот здесь пришлось поверить. Нас привезли в Ленинский РОВД, в холодный ангар. 7 часов нас держали в этом ангаре, на ногах, ни воды, ни еды, ничего, холодно. Я серьезно больной человек, у меня рак легких. Но мне пришлось это пережить. История циклична, и можно вспомнить в нашей сегодняшней ситуации тяжелейшие годы сталинских репрессий. Накануне 1945 года, ночью 31 декабря, моя мама украшала елку. Хотела сделать мне сюрприз. Я спала. Поздно ночью пришли к нам какие-то неизвестные люди. Они стащили с меня одеяло, подняли, что-то искали. Мама вернулась только через 5 лет. 5 лет она пробыла в Салехарде, за полярным кругом, по обвинению, собственно говоря, по доносу нашего соседа о том, что якобы она работала на немцев. Получилось, что я вообще какая-то преступница. В моем протоколе было написано, что я участвовала в несанкционированном митинге и выкрикивала провокационные лозунги. Выкрикивать я не могла в силу состояния своего здоровья. Я не могу не только кричать, но даже громко говорить. Мне это тяжело. Фашисты пришли, они чужие, а здесь свои. Как это так? И вести себя так, вот так избивать людей, так издеваться над людьми. В общем-то, получается, что люди свои, а методы фашистские. Давай! Не надо, пожалуйста! Ой. Ну, привет, мои дорогие мамочка, Володя, сын. Возможно, увидимся и скоро. Рэкордная колькасць затрыманых, небывалая жорсткасць сілавікоў, суды, крымінальныя справы, штрафы, шпіталізацыя пратэстоўцаў. Такія вынікі нядзельнай акцыі у суседняй Расеі. Там маніфестацыі адбываліся ў дзесятках расійскіх гарадоў. У Крамлі не сталі замоўчваць падзеі пра рэакцыю ўладаў і настроі ў нашых суседзяў. Вольга Старасціна.
З гэтым сімвалам пратэсту залатым ёршыкам выходзілі жыхары Расіі супраць карупцыі ўладаў і незаконнага пераследу апанентаў. Але гэтага не захацелі чуць і бачыць у Крамлі. Супраць людзей, якія выйшлі на мірны пратэст, сілавікі ўжылі гвалт, непрапарцыйна жорсткі. Отпустите, пожалуйста! За что? Затрымлівалі людзей ва ўсіх рэгіёнах краіны. Пратэстоўцаў збівалі дручкамі, ужывалі электрашокеры. Паводле праваабаронцаў затрымалі рэкордную колькасць людзей. Амаль 5,5 тысячаў чалавек у 89 гарадах краіны. Больш за паўсотню пратэстоўцаў жорстка збілі. Некаторыя з іх трапілі ў шпіталі. Каб падобныя кадры не траплялі ў аб'ектывы, паліцыянты мэтанакіравана перашкаджалі працы журналістаў. Затрыманыя не менш як 93 прадстаўнікі прэсы. У Крамлі празмерную жорсткасць сілавікоў не осудили. Естественно, полиция действует и принимает необходимые меры. Хулиганами, провокаторами, конечно же, ни о каком разговоре быть не может. И в отношении них со всей строгостью должен применяться закон. Затрымалі дэманстрантаў за парушэнне правіла ўдзелу ў акцыі, стварэнне перашкодаў гарадской інфраструктуры, што прадугледжвае штраф ад 10 до 300 тысячаў рублёў і арышт ад 15 до 30 сотняў. Значит, административное наказание в виде административного штрафа в размере 20 тысяч рублей. Такі штраф за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі прысудзілі сёння і Юліі Навальнай, жонцы зняволенага палітыка. Постановлением не согласны. Безусловно, будем его обжаловать после получения полного текста документа, поскольку была оглашена только вводная резолютивная часть. Судовае ж паседжанне ў справе Алексея Навальнага распачнецца заўтра о 10 гадзіне. На паўгадзіны раней стартуе адмысловы стрым Белсату з-пад будынку суда. Запрашаем на наш YouTube-канал «Белсат вот так». Вольга Старасціна, Белсат. Вось такія падзеі адбываюцца таксама і ў нашых суседзяў. Людзі выходзяць выказаць сваю пазіцыю, да іх праяўляюць вось такі гвалт, таксама прыкрываюцца законам. Між тым спадарства нагадвае гэта таксама дзеянні, якія робяць сілавікі ў нашай краіне, у Беларусі. І толькі пытанне наконт законаў, хоць Лукашенко і казаў, што інакда не да законаў, але нават самыя таталітарныя рэжымы заўсёды казалі, што вось яны робяць па законах, па нейкіх інструкцыях. Нават у канцлагерах людзей знішчалі па інструкцыях. Памяць паўстанцаў Кастуся Каліноўскага, нашага нацыянальнага героя, жыве. Напярэдадні дня народзінаў нашага героя Святлана Ціханаўская наведала музей паўстанцаў у Вільні. Узнагародзіла археолагаў, якія займаліся раскопкамі парэшткаў каліноўцаў. Очень польщены таким вниманием, потому что мы уже давно работаем и с белорусскими историками, и другими специалистами, и теперь, как получили общую награду. Менавіта пасля Каліноўскага беларусы усвядомілі сябе асобнай нацыяй, якая займае свой пачэсны пасад між народамі. У мінулым годзе беларусы аб'ядналіся, каб дапамагчы адно аднаму ў часе пандэміі. Потым весь народ узняўся, каб вярнуць у Беларусь закон. Святлана Ціханаўская адзначыла, што яшчэ да гэтых падзеяў у 2019 годзе беларусы адчулі гонар за сваю нацыю, рыхтуючыся да перапахавання парэшткаў героя паўстання 1863 года. Белсат ажыццяўляў наўпроставую трансляцыю з маштабнай гістарычнай імпрэзы. У музеі паўстанцаў экс-кандыдатка на прэзідэнта Беларусі даведалася больш пра раскопкі на гары Гедыміна, пра хаду паўстання і акалічнасці гібелі чальцоў нацыянальна-рэвалюцыйных сілаў. Азнаёмілася з экспазіцыяй перасцёнак, падцяжкі, аловак, гузікі, рэшткі карцечы і пакінула допіс у музейнай кнізе. За нашу і вашу свабоду жыве Беларусь. А між тым чарговая ашаламляльная інфармацыя.
Аб'яднанне сілавікоў Беларусі «Байпол» заявіла, што Мінабароны збіраецца паставіць аж 600 беларускіх жаўнераў для патрулявання ў Сірыі. Паводле ініцыятывы першых вайскоўцаў адправяць у верасні 2021 года. І дзеля гэтага ідэолагі зараз актыўна вядуць вярбоўку нават сярод прызыўнікоў. Паводле «Байпол» камандзірам беларускага батальёну павінен стаць майор Ігар Гіль. Нядаўна ён быў камандзірам міратворчай роты 103-й віцебскай дэсантнай брыгады. Мінабароны ў адказ на запыт выдання «Наша Ніва» пра гэтую інфармацыю заявіла, што беларусы ўжо і так служаць у міратворчых місіях у Ліване па лініі ААН і ва ўкраіне на Донбасе па лініі АБСЕ. А пытанне службы ў іншых краінах разглядаецца на ўзроўні кансультацыяў. Ужо зараз з намі на сувязі вайсковы аглядальнік спадар Александр Алесін. Добрый вечар вам. Неўзабаве наладзім сувязь, патэлефануем спадару Александру. Выбачаемся за тэхнічныя няспраўнасці. Яшчэ вернемся да гэтай вельмі важнай тэмы. Між тым, на момант яшчэ пра адну справу. Граў на трубе пратэсныя песні, двойчы адседзеў за гэта ў СІЗА. Музыка Ціматэ Суладзе праз пагрозу далейшага пераследу вымушаны быў пакінуць нашу краіну. Вяўсат паразмаўляў з палітычным уцекачом у Вільні. Упершыню выйшаў на пікет у 2017 годзе, у Дзень волі, 25 сакавіка. Гэта было ў Маскве, дзе я на той час жыў. Таксама перад беларускай амбасадай я выйшаў з чырвона-белым сцягам, і адтуль пачынаецца мой такі пратэсны эксперыенс. Ну, я просто хацеў нарэшце апынуцца ў новай краіне. У такой жа вольнай, дэмакратычнай, як нашы суседзі. Калі не лічыць посцікі ў Фейсбуку да каментары, моя асноўная мова – гэта музыка. Я выконваў пратэсныя так званыя забароненыя песні. Я іх выконваў у якасці інструментальных трэкаў, як кампазіцыі, за што мяне і сталі арыштоўваць. У першы раз, а потым і ў другі. Я іграў «Тры чарапахі», знакамітыя «Муры», «Перамены» і так далее. Я хачу выдзеліць з усіх турмаў, я хачу выдзеліць Ічу Жодзіна. Гэта быў сапраўдны концлагер 21 стагоддзя. Гэта была натуральна пытачная, самая такая моцная. Я там 8 дзён правёў у гэтым Жодзіне. Па-першае, нам адмаўлялі ў медыцынскай дапамозе. Па-другое, нас, як я лічу, наўмысна брасалі ў адну камеру здаровых і бальных. Я там захварэў на ковід. Апошнім часам, я прачынаюсь, я гляджу Фейсбук, і ўся моя стужка, арышты, затрыманне арышты, штрафы, ніякіх другіх навін не было. І калі затрымалі маю знаёмую, у которой 5 дзяцей, з іх 4 непаўналетніх, мы з гэтай знаёмай разам фатаграфаваліся з ёйным пацуком, як сімвал сапраўднага пацука. Калі я даведаўся, што арыштавалі яе, гэта была такая апошняя кропля. І я сам сабе сказаў, што ўсё, пара. Прыйшоў час, і я звярнуўся па дапамогу тут да нашай дыяспары. Яны дапамаглі з гуманітарным карыдорам, і в той самы дзень мне таксама дапамаглі маі італьянскія калегі, бо я яшчэ і перакладчык, я перакладаю в асноўным з італьянскай мовы. Яны мне дапамаглі, і я ў той жа дзень трохі адрамантаваў машыну, узяў сабак і паехаў сюды. Сумую, канешне, вярнусь, калі я так думаю, што мяркую пасля ўсяго гэтага, мяне там ужо будуць чакаць, бо пры гэтай уладзе я наўрад ці змагу вярнуцца. Я не ведаю, колькі гэта ўлада яшчэ пратрымаецца, але я паспрабую выкарыстаць такую магчымасць і
паспрабую паступіць здесь в Акадэмію музыкі і тэатры. Беларусы наогул вельмі музычны народ, я гэта адчуваю. То значит, у меня нет таких, у меня нет жадания уехать назаўсёды, але у меня есть жадание жить у вольным свете, у вольной краине. Хочацца таксама адзначыць, вось Тимата Суладзе, грамадзянин Беларусі, беларус грузінскага паходжання, але вельмі выдатна вось так гаворыць па-беларуску, шануе беларускую мову. А між тым гаспадарства вернемся вось да вельмі важнай тэмы. Ініцыятыва Байпол сілавікоў Беларусі заявіла, што нават 600 чалавек могуць адправіць у Сірыю. Гаворка пра беларускіх вайскоўцаў. І зараз гэтую важную тэму абмяркуем з вядомым вайсковым аглядальнікам, спадаром Александром Алесіным. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадар Александр, ну вось выданне «Наша Ніва» звярнулася да Мінабароны, каб яны патлумачылі вось гэтую інфармацыю ад Байпол. Аднак Мінабароны як бы і не пацвердзіла, і не зняпраўдзіла, сказала проста, што ў нас ёсць кантынгент у Ліване, у нас ёсць кантынгент вось міратворцаў на Донбасе, і наконт астатніх краінаў вядуцца кансультацыі. Як бы і не сказалі, што хочуць у Сірыю пасылаць ці не хочуць. А вось як вы ацэньваеце такую інфармацыю? Ну, в этой информации есть очень много, скажем так, противоречий. Ни одна страна по собственному желанию не может послать куда-нибудь миротворцев. Миротворец – это международный статус сродни дипломатическому. То есть это Организация Объединенных Наций, ОБСЕ, НАТО, ОДКБ. Они дают статус этому человеку, военнослужащему, что он при исполнении своих обязанностей будет пользоваться неприкосновенностью и будет находиться под опекой и покровительством международного права. И для того, чтобы послать куда-то контингент, нужен мандат международной организации, раз, и согласие той страны или тех стран, куда отправляется миротворческий контингент. В Сирии есть только одна точка, где исполняется миротворческая миссия. Это между Израилем и Сирией на Голландских высотах. Значит, я глубоко сомневаюсь, что Израиль и Сирия согласятся, чтобы их разъединяли белорусские военные. То есть вопрос очень серьезный. Ну и кроме того, Совет Безопасности вряд ли доверит Белоруссии выполнение миротворческой операции в какой-нибудь горячей точке, учитывая отношения многих международных институтов к Беларуси. Спадар Александр, але ці магчыма, што гэтыя працэдуры зацвердзяць не міжнародныя інстытуты, а гэта будзе зроблена, напрыклад, са згоды Сірыі, умоўна, а таксама са згоды Расіі, якая мае там свой кантынгент у супрацы з Расіяй, у абыход нейкіх міжнародных структураў? Это практически невозможно. Возможно только на основе межправительственного двухстороннего соглашения между Сирией и Белоруссией. Россия тут с точки зрения международного права ни при чем. У него существует в России отдельное соглашение с Сирией, отдельное приглашение. Значит, если нас Сирия пригласит для выполнения гуманитарной миссии на свою территорию и будет заключено соответствующее соглашение, то да, наши военнослужащие могут выехать в Сирию для выполнения этой миссии. Но для этого они должны быть военнослужащими контрактной службы, это раз. Второе. Они должны подать личное заявление президенту, то есть иметь собственное согласие. И третье – это визу согласия от президента. Ну и кроме того, вот 600 миротворцев – это очень сомнительно. У нас миротворческая рота 120 человек в 103-й десантно-штурмовой бригаде. Из іх толькі каля десятка служыць цяпер за мяжою у Ливане и... Совершенно точно, потому что нет такой потребности. Выполняют обычно страны нейтральные. Финляндия, Швеция, либо африканские страны, там, Нигерия и прочие, которые как можно дальше находятся от точки конфликта, у которых нет государственных интересов, привязанностей каких-то или сторонников в этих территориях. Поэтому, скорее всего, если туда и поедут наши военнослужащие, то это может быть миссия гуманитарного разминирования территории, миссия инженерного обустройства лагерей беженцев, обустройства источников водоснабжения, может быть восстановление дорог, мостов и так далее. Ну, что касается
сопровождение конвоев, ну, если будет такой мандат от правительства Сирии, тоже возможно. Однако эту миссию выполняет российская военная полиция. И я думаю, они не испытывают недостатка в контингенте. Самое интересное, что там служат мусульмане, в основном, так как они знают местные обычаи. Это чеченцы, дагестанцы, выходцы с Северного Кавказа. Чем там могут помочь белорусы, я не знаю. То есть эта информация нуждается в дополнении. Спадар Александр, вось вы заявілі пра тое, ну, чым тэарэтычна маглі б там нашыя вайскоўцы займацца. Ўсё ж такі падаецца, што гэта таксама звязана з рызыкай для жыцця, там ідзе вайна. Другі момант, вы сказалі, што толькі кантрактнікі могуць паехаць, і тое, калі яны самыя падпішуць прашэнне, згоду, і калі чалавек, які займае пасаду прэзідэнта, гэта ўхваліць. Аднак кожны прызыўнік цяпер хіба можа стаць кантрактнікам паводле закону. Яго могуць завербаваць на кантракт, а потым пераканаць, каб ён за $2000 паехаў вось у зону, у гарачы пункт. Он должен пройти подготовку военную соответствующую, подписать контрактное соглашение. По нашему законодательству наш военнослужащий может участвовать в миссиях за границей только с личного согласия. Он должен быть военнослужащим контрактной службы и иметь разрешение от президента. Вот эти все условия. Если они будут выполнены, то эти люди поедут. Да, конечно, это зона риска, учитывая, что и взрывоопасные предметы, и мины, и нападения джихадистов и так далее. Естественно, много недоброжелательного местного населения. То есть существует большой риск в том случае, если наши военнослужащие туда отправятся. Ну, вось была проста інфармацыя пра тое, што вярбоўка вядзецца не толькі сярод кантрактнікаў, якія цяпер маюць кантракт, але і сярод прызыўнікоў, тых хлапцоў, якія вось толькі-толькі 18 гадоў прыйшлі ў армію, і ім вось кажуць, вось вы будзеце мець грошы, будзеце міратворцамі, паедзеце. Ну, наколькі вось такая вярбоўка, на вашу думку, магчымая з боку ідэолагаў? Я в этом сомневаюсь. У нас существует достаточно подготовленных военнослужащих в бригадах спецназа. Это и десантно-штурмовые бригады, именно там миротворческая рота. Кроме того, посылать туда пушечное мясо, чтобы его там угробили, людей, которые не умеют действовать в обстановке вооруженного конфликта. Миротворческая рота тренируется по стандартам НАТО постоянно. Сюда приезжают инструктора из Канады, из Польши. Они изучают приемы проведения миротворческих операций, работы с беженцами, сопровождение конвоев, взаимодействие с мирным населением и так далее. То есть зеленое пушечное мясо туда посылать не будут, потому что это вряд ли в интересах правящих властей, потому что это вызовет дополнительное раздражение у населения и еще больше восстановит его против власти. Поэтому я не думаю, что там сидели такие недальновидные люди и во власти, и в командовании военном, чтобы заведомо посылать людей, чтобы их там убили. Поэтому я считаю, что эта информация нуждается в дополнении, в уточнении. А вот условия, на каких наши военнослужащие могут там оказаться, я перечислил. Это практически то же самое сказала и Министерство обороны. Ничего больше, пока нет международного соглашения с Сирией, вот, они сказать не могут, потому что они люди военные, подчиняются приказам. Дзякуй вялікі за ваше меркаванне. Спадар Александр Алесін быў маім і спадарства госцем. Гэта вечара абмяркоўвалі вельмі такую ашаламляльную навіну ад аб'яднання сілавікоў Беларусі «Байпол» пра тое, што ў Сірыю збіраюцца паслаць 600 беларускіх вайскоўцаў, пры тым, што увогуле ўсяго толькі міратворцаў у Беларусі ёсць 120 чалавек. Гэта пакуль што максімум. А дадаткова, таксама паводле «Байпол», вядзецца вярбоўка сярод прызыўнікоў. Вось абяцаюць по $2000 платить, и подписывали контракты, подписывали паперы и ехали у Сирию. Вяртаемся і да іншых навінаў. Цікавы факт, які вынікае са статыстыкі Белстату. Штогод дзяржаўнае ведомства ў траўні і ў лістападзе дае справаздачу па заробках, размяркоўваючы па дыяпазонах працаўнікоў. У гэтым размеркаванні не бяруць пад увагу тых работнікаў, якія адсутнічалі на працы з прычыны часовай непрацаздольнасці, больш за 5 дзён прастойвалі альбо былі арыштаваныя.
Аказалася, што з траўня па лістапад вось з гэтых катэгорыяў выпала ажно 220 тысячаў працаўнікоў. Як такое магчыма, пра што сведчаць гэтыя лічбы, ўжо зараз запытаем у эканаміста Ярослава Раманчука. Вітаю вас. Прывітанне, добрага вечара. Спадар Ярослаў, сапраўды вось незразумела, што гэта за лічба, некуды зніклі 220 тысячаў працаўнікоў беларускіх. Вось ці гэта памылка статыстыкі, ці гэта было таксама меркаванне, што не ўлічваюць спецыяльна самых бедных працаўнікоў, якія найменш зарабляюць для таго, каб не псаваць статыстыку. Ці сапраўды ў нас так шмат людзей арыштоўвалі, так шмат людзей не працавала, прастойвалі, але здаецца і лакдауну у нас не было ніякага ў параўнанні з іншымі краінамі. Ведаеце, вы меня здзіўляеце, таму што амаль 5 мільёнаў не так палічылі выбаршчыкаў, калі былі прэзідэнцкія выбары, а вы тут кажаце 220 тысяч чалавек. Беларускія ўлады тут блытаюцца, колькі ў нас так званых туніяцаў, альбо там паўмільёна, альбо 300 тысяч. Ніхто не ведае дакладную лічбу, таму што методыка падліку зусім розная. І вось калі казаць пра гэта лічбы, то 220 тысяч чалавек гэта можна казаць статыстычны хіб. Вось можна туды палічыць, можна сюды палічыць. І прынцыпова гэта не паўплывае на вельмі такую статыстыку альбо такую рэч, канстатацыю, што паміж Мінскам і рэгіёнамі пашыраецца глыбіня доходаў, яна ўжо там амаль палову складае, і што большая палова беларусаў жыве чыстымі крыху больш за $300. Вось такая праўда, і калі мы яшчэ дамо да гэтага, што беларусы пераплочваюць за прадукты харчавання і за спажывецкія тавары амаль $500 у год, вось гэта будзе такая пулапка, у якой знаходзіцца наша краіна, 220 тысяч людзей. Будзе яшчэ адна падстава для таго, каб Міністэрства падаткаў, а таксама Міністэрства сацыяльнай бяспекі сказала, ну вось, гэтыя туніяцы, гэтыя буржуйчыкі, вось яны і воду муцяць у Беларусі. Ну, вось вы кажаце, што большасць, вялікая частка беларусаў жыве на заробак рэальны, на рукі $300, усяго толькі. Паводле нават вось гэтай афіцыйнай статыстыкі Белстат, якая выклікае ва ўсіх пытанні, як там палічылі і як, але тым не менш, больш за 120 тысячаў нашых суайчыннікаў увогуле жыве за 400 рублёў на месяц, і гэта хіба нават да выліку падаткаў. Ну, падаткі так, гэта і ёсць галеча, гэта беднасць. І толькі праз методыку зноў лічэння, хто такія бедныя, у Беларусі яны такімі беднымі не лічаць. Вось, таму, калі палічыць згодна з выдаткамі, то, безумоўна, не тыя там 5-7% бедных, якія дае Белстат, а зона беднасці будзе недзе 15-20%, яна будзе пашырацца, перш за ўсё, за кошт рэгіёнаў, малых гарадоў. Ну і беларусы ўжо вельмі добра паказалі, што яны робяць. Яны не спадзяваюцца на дзяржаву, яны проста з'язджаюць з краіны. І вось калі толькі лакдауны будуць зняты і на ўвасход, і на захад, я думаю, десяткі тысяч беларусаў паедзе, і гэтых там 200 тысяч чалавек, якія не далічыўся Белстат, далічацца іншыя краіны, таму што яны будуць плаціць падаткі менавіта там. Ведаем, што дзясяткі тысячаў беларусаў, нягледзячы на ўсе складанасці, ужо з'ехалі з нашай краіны, у тым ліку прадстаўнікі IT-сектару, а менавіта гэты сектар ствараў стабільна вось гэты дыяпазон найвышэйшых заробкаў у краіне, часам нават 10 тысячаў рублёў. А цяпер, па сутнасці, вось айцішнікі думаюць пра тое, як сысці з Беларусі. Пытанне, як гэта будзе ўплываць нават не столькі на сярэдні заробак, а як гэта будзе ўплываць на ўсіх нашых грамадзянаў, на эканоміку. Ну так, можа, IT займае некалькі адсоткаў у сферы агулам эканомікі, але ўсё ж такі вось ці сыход айцішнікаў з нашай краіны, ці ён моцна паўплывае на астатнія катэгорыі грамадзянаў? Ну, калі не будзе айцішнікаў, не будзе попыту, будзе меншы попыт, не будзе інвестыцыйных магчымасцяў і не будзе людскога капіталу, каб інтэграваць тэхналогіі 4-й прамысловай рэвалюцыі Беларусі. Гэта, безумоўна, будзе мець вельмі доўгатэрміновыя наступствы для нашай краіны. Як сказаў адзін айцішнік, добра, як калі на працягу года, 12-18 месяцаў не будзе нармалізавана палітычная гуманітарная абстаноўка, не будзе дыялогу, тады мы не прыедзем. А праз 5 гадоў тыя людзі, якія сёння з'едуць, яны ўжо не будуць належаць да Беларусі. Так што страты беларусаў ад IT, ад току
прадпрымальніцкіх кадраў трэба лічыць на 2-3%. Калі мы палічым сюды амаль яшчэ больше 3-4% страты ад карупцыі, калі мы палічым яшчэ гэту выгаду, якую мы Беларусь не атрымлівае з-за таго, што абнуленне права і ОМОНа эканоміка, то гэта атрымліваецца, што Беларусь стагніруе, знаходзіцца ў рэцэсіі менавіта не таму, што там нейкія пратэсты, нейкая там сусветная рэцэсія, а таму, што такая ўлада і такое стаўленне да эканомікі, да чалавека. Яшчэ на навіна, якую адчулі на сабе многія беларусы, калі пайшлі ў аптэкі. Ад сёння павысіліся кошты ў цэлым шэрагу аптэкаў на лекі. Гаворка ідзе пра 10%. І аптэкары тлумачаць гэта новым падаткам, уведзеным на сыравіну для медыкаментаў. Раней некаторая сыравіна ўвогуле не абкладалася падаткам. А тут у апошні дзень мінулага году заявілі, што гэта зменяць, што падатак будзе 20% на дадатковую вартасць для сыравіны для медыкаментаў. Але вось кіраўнік Мінфіну Юрый Селіверстваў заяўляў, што цэны там не павінны больш на 5% скочыць, а агулам, ведаеце, гэта ўсё робіцца для таго, каб сінхранізаваць падаткі з тым, што ёсць у Расіі. Бо ў Беларусі льготы, а ў Расіі няма гэтых льготаў, і вось мы павінны гэта ўсё прывесці да аднаго стандарту. Дзіўна, таму што да аднаго стандарту беларускія ўлады не спяшаюцца прывесці тытунёвыя вырабы, алкагольныя вырабы, палівныя тавары, і гэтыя тавары значна больш далі бы бюджэту, але там ёсць вельмі магутныя лабісты, яны даюць гэта зрабіць. А вось лекі – гэта тое, што купляе амаль кожная сям'я, кожны беларус, і вось гэта такая падаткавая фундамент, падаткавая база, якую выкарыстоўвае беларускія ўлады, таму што не хапае грошаў, не даюць прыбытку тыя інвестыцыйныя проекты. Ведаеце, у нашай краіне больш за 70% ресурсаў актываў належыць да дзяржавы, але паступленне ў бюджэт складае недзе менш за 10%. Усё астатняе гэта падаткі. Дрэнны гаспадар і дрэннаму гаспадару трэба знайсці тыя крыніцы яшчэ даходаў бюджэту, якія нейкім чынам бы засланілі гэты крызіс. Вось таму на выезд з краіны трэба плаціць дадатковыя рэчы і на забаўкі для дзяцей, і на лекі. Сацыяльная дзяржава што скажа? Сапраўды, сацыяльная дзяржава, цэны на лекі растуць, таксама вводзяцца новыя падаткі, у тым ліку для IT-сферы. А між тым амапаўцы ўсё яшчэ бегаюць па вуліцах, б'юць людзей, затрымоўваюць, і вось з такім імпэтам гэта ўсё адбываецца. Дзякуй вам вялікі, спадар Ярослаў Раманчук, эканаміст, быў маім гаспадарства госцем. Гэта вечар абмяркоўвалі і статыстыку дзіўную ад Белстату па заробках у беларусаў, а таксама падаткі на лекі, якія ўвялі, і цяпер лекі яшчэ будуць даражэць. Беларусы заступаюцца за наш гістарычны чырвона-белы сцяг, які пасля сфальсіфікаваных выбараў зрабіўся, умацаваўся таксама як сімвал пратэсту. Гледачы з Баранавічаў даслалі нам відэа ў падтрымку сцяга барацьбы і сцяга будучай перамогі. Запрашаю яго паглядзець. Я ж на сёння з вамі развітваюся. Пабачымся ў наступных эфірах. Ты чуеш, брат, як на прадвесні вятры лёд крышачы гудуць, як на тваю радзіму з песняй зноў птушкі з выраю лятуць. Пагоня сілы баявыя, і вы рыхтуйцеся ў паход, каб знішчыў путы векавыя наш заняволены народ. Глядзець у будучыню смела, настаў доўгачаканы час, пад сцягам бел-чырвона-белым чакае перамога нас. Няхай жа меч пагоні ззяе, гартуйма нашу еднасць, моц, вядзі нас воля прысвятая да новай славы, новых сонц. Гэта наш сцяг, гісторыю не перапішаш. Жыве Беларусь! Жыве! Добрый вечер, шановное гаспадарства, з вами Ярослаў Сцешык. У эфіры «Аб'ектыў», агляд галоўных навінаў Беларусі і свету. Пачынаем. Пацярпелы стаў падсудным.
Были ушибы тела, лицевой части, фингалы стояли под глазом, не мог ходить, на одну ногу хромал. А милициянты стали потерпелыми от гвалту. Лукашизация России. 5,5 затрыманых і катаванні электрашокерамі. Лекі падаражэюць, камунальныя плацяжы узляцяць. Надо не на 2 копейки, как вот тут они добавляют, а там будут десятки рублей. Што яшчэ змянілася з пачаткам лютага? Няма ніводнай крымінальнай справы аб забойствах, калечаннях і катаваннях мірных дэманстрантаў. Затое людзі ў судзейскіх мантыях, што пагадзіліся замазацца ў палітычных справах, працуюць ва ўзмоцненым рэжыме. 46 палітычных крымінальных выракаў толькі за студзень. Атрымліваецца па 1,5 асуджаных на дзень. Адзін з найбольш гучных працэсаў адбыўся ў Жлобіне. Падрабязней Ірына Дарафейчук. 3 гады калоніі для Ігора Поварова і 2,5 для Александра Баброва ды Яўгена Говара. У Жлобіне суддзя Яўген Ерафеев завяршыў суд над 3 працаўнікамі беларускага металургічнага заводу паводле крымінальнай справы за беспарадкі. Фактычна робіцца паказушна дзеля таго, каб проста запалохаць людзей і каб усім астатнім было непавадна. 2 пакараных разам з яшчэ некалькімі сотнямі працаўнікоў БМЗ на знак пратэсту супраць фальсіфікацыі выбараў і міліцэйскага гвалту перакрывалі дарогу для тэхналагічнага транспарту 17 жніўня. 400 человек не посадишь, их всех должны садить. 400 нету, нашли вот самых первых. Никого не должны садить. Поэтому. Вообще никого не должны. Или садить всех, или вообще никого не садить. Дали команду и посадите все. У тым жа судзе Жлобінскага раёну суддзя Ірына Прадун пачала разгляд справы 17гадовага Віталя Прохарова. Хлопца абвінавачваюць у масавых беспарадках і гвалце ў дачыненні міліцыі. Паводле следства ён шпурнуў прынамсі 1 камень у военный аўтамабіль і нанёс шкоду на 820 рублёў. Я ни в чем не виноват, я ничего не кидал. Я признал то, что я там был, но я там просто был с друзьями за компанию, и это было наше место, где мы постоянно занимаемся спортом. Хлопец сцвярджае, што падчас затрымання яго моцна збілі. Ушибы тела, лицевой части, да, фингалы стояли под глазом, не мог ходить, на одну ногу хромал. Мы позвонили тогда в Следственный комитет, он приехал, мы написали заявление, но пришел отказ о возбуждении этого дела. Яшчэ адна крымінальная справа скончылася ў Менску. 3 гадамі так званай хіміі суддзя Юлія Шут у судзе Ленінскага раёну пакарала Олега Мазгова. Спартовец стаяў у сшчэпцы з іншымі пратэстоўцамі 9 жніўня, што пацвярджаецца фотаздымкамі. У Віцебску пасля 17 дзён арышту на волю выйшла ўжо былая студэнтка медычнага універсітэту Паліна Нітченка. Дзяўчыну двойчы судзілі паводле артыкулу 2334. Очень не нравится политика университета в этом плане. Ну и все, что со мной было, тоже мне очень не нравится. Вплоть до того, что людей садят в ВВС, они пропускают пары, им выставляют это как неуважительная причина, заставляет платить отработки. А у них даже суда не было еще. Бліжэйшым часам дзяўчына мае намер паспрабаваць аднавіцца ва ўніверсітэце. У Бабруйску з ізалятару часовага ўтрымання выпусцілі 2 актывістаў, затрыманых у пятніцу 22 студзеня і пакараных 10 сотнямі арышту. Дали прочитать бумагу. В этой бумаге было сказано, что мы можем быть причастны к оскорблению милиционера, которое произошло еще в августе или в начале сентября. Вот, в интернете. Там были указаны номера телефона, с которых оскорбляли милиционера, и его возможный аккаунт в Телеграме. Аккаунт я не знал, и номера телефона тоже были неизвестные. 22 студзеня ў Бабруйску затрымалі агулам больш як дзясятак актывістаў, заўважаных на акцыях пратэсту. 3 з затрыманых яшчэ застаюцца за кратамі. Ірына Дарафейчук, Белсат. Працягваецца і пераслед журналістаў. Суд Ленінскага раёну Менску пачаў разглядаць адміністратыўную справу Надзеі Калінінай. Амаль 3 дні журналістка Тутбай правяла ў ізалятары на Акрэсціна у перапоўненай камеры і была вымушаная спаць на бетоннай падлозе. У якасці журналіста Надзея Калініна спрабавала прайсці на з'езд дэлегатаў Усебеларускага народнага сходу па Менску. Суддзя пастанавіла адкласці разглядання справы і запытаць відэазапіс з месца затрымання. Надзею адпусцілі з-пад варты. Ее задержали, отвезли в Ленинское РУВД и не позволили пообщаться с адвокатом, хотя адвокат приехал уже в РУВД.
Ее обвиняют в нарушении двух статей Кодекса об административных правонарушениях, в проведении пикета и в неподчинении требованиям сотрудников правоохранительных органов. А журналістку Белсату Кацярыну Андрееву этапавалі з Жодзіна ў Менск. Аб гэтым паведаміў ейны муж Ігор Ілляш. 9 лютага ў суде Фрунзенскага раёну пачнецца разгляд крымінальнай справы корэспандэнтак Белсату Кацярыны Андреевай і Дар'і Чульцовай. Іх затрымалі 15 лістапада пасля жывога эфіру з месца разгону мірных дэманстрантаў на плошчы Пераменаў. Журналістак вінавацяць у арганізацыі і падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Сотні тысяч беларусаў могуць трапіць пад пагрозу крымінальнага пераследу. Так праваабаронцы ацэньваюць планаваныя карэктывы крымінальнага кодексу, які дэпутатам загадаў зрабіць Александр Лукашенко. Каго перадусім будзе абараняць новы закон, распавядзе Юлія Лабанова. Новы кодекс об адміністратыўных правапарушэннях, які падпісаў Лукашенко ў студзені, узмацніў пакаранне за ўдзел у пратэстах, непадпарадкаванне міліцыі і выкарыстанне чырвона-белага сцягу. Цяпер на чарзе папраўкі ў кодекс крымінальны. Законапраект прадугледжвае ад 15 до 25 гадоў або пажыццёвае зняволенне за замах на жыццё сілавіка. Я думаю, што тут падвойныя мэты ставяцца. З аднаго боку, каб спрасціць і крыміналізаваць нейкія дзеянні, якія на думку ўладаў прывялі да таго, што яна страціла падтрымку большасці. З другога боку, акрамя спрашчэння, гэта яшчэ такі сігнал усяму грамадству, каб яно баялася, каб яно не рыпалася, каб яно не ўдзельнічала ў пратэстах. Ані смяротныя выпадкі, ані заявы грамадзянаў аб гвалце з боку сілавікоў не сталіся падставай для пачатку следства. За жорсткае абыходжанне з удзельнікамі пратэстаў з 9 жніўня ў сцяжні завялі аніводныя крымінальныя справы. Супраць грамадзянаў уже за апошнія 2 месяцы вынеслі больш за 100 крымінальных выракаў. Самыя распаўсюджаныя артыкулы – арганізацыя ці ўдзел у дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак, а таксама гвалту дачынення міліцыянтам. Ці давяраюць пры гэтым айчыннай судовой сістэме беларусы? Нет, не доверяю. Почему у нас сейчас такое отношение? Очень сложно сказать, скажем, почему не в пользу правды и людей это все происходит. Я не знаю, как можно этому доверять? Нет, конечно, у нас суды не независимые, как в других странах, но не полностью зависят от власти. Узмацніць крымінальную адказнасць Генеральная пракуратура напярэдадні прапанавала і за экстрэмізм. Гэтак караць плануюць не толькі асобаў, прызнаных кіраўнікамі ці арганізатарамі, але і любых іншых удзельнікаў. Днямі прызнаць экстрэмісцкім прапанавалі чырвона-белы сцяг. Что такое экстремизм? Это разжигание национальной вражды между группами, терроризм, призыв к насильственным действиям против государственной власти, то есть это взрывы, поджоги, убийства, захват зданий, сооружений. На настоящий момент у нас этого нет сегодня в Беларуси, чтобы так принимать. Увесці ў крымінальны кодекс могуць і асобны артыкул – дыскрэдытацыя Рэспублікі Беларусь. Гаворка пра распаўсюд ілжывых звестак аб унутраным або міжнародным становішчы Беларусі. Калі суд прызнае такую шкоду, то аўтарам артыкулаў у медыях ці на платформах у інтэрнэце пагражае да 3 гадоў зняволення. Такі максімум набудзе і пакаранне за публічную абразу прадстаўніка ўлады або дыскрэдытацыю дзяржаўнага органу. Юлія Лабанова, Белсат. У розных гарадах Беларусі прайшлі адміністратыўныя суды над грамадзянамі, затрыманымі на мірных акцыях у нядзелю. Вельмі шмат асуджаных медыкаў. На 15 дзён арышту асудзілі хірурга Сергея Броўку. Таксама асуджаны анколог Дмітрий Буралкін. Калегі прыйшлі падтрымаць яго ў суд Першамайскага району сталіцы. Большой поток у нас пациентов, то есть пациенты фактически остались без доктора, непонятно на какое время, на какой период, и что с пациентами тоже будет. Пациенты очень тяжелые ведут с Дмитрием Александровичем, поэтому, да, здесь, конечно, ситуация со всех сторон не совсем корректная, некрасивая. Где бы он ни работал, в нем только позитивные отзывы, и я не знаю ни одного человека, который бы что-то плохо про него вообще мог сказать. Упершыню за доўгі час нядзельныя акцыі прайшлі не толькі ў мікрараёнах, але і ў цэнтры Менску. Сотні чалавек без плакатаў і сцягоў выйшлі на праспект Незалежнасці.
Міліцыянты затрымалі прыкладна 170 асобаў, у тым ліку выпадковых мінакоў. Сярод затрыманых і асуджаных топ-менеджер і кіраўнік дэпартаменту буйной інвестыцыйнай кампаніі «Зубр Капітал». Падобныя рэчы цяпер адбываюцца і ў нашых замежных суседзяў. Рэкордная колькасць затрыманых, небывалая жорсткасць сілавікоў, крымінальныя справы і шпіталізацыя пратэстоўцаў. Такія вынікі нядзельнай акцыі супраць дыктатуры Уладзіміра Пуціна, якая прайшла ў дзясятках расійскіх гарадоў. Вольга Старсціна. З гэтым сімвалам пратэсту, залатым ёршыкам, выходзілі жыхары Расіі супраць карупцыі ўладаў і незаконнага пераследу апанентаў. Але гэтага не захацелі чуць і бачыць у Крамлі. Супраць людзей, якія выйшлі на мірны пратэст, сілавікі ўжылі гвалт, непрапарцыйна жорсткі. Отпустите, пожалуйста! За что? Затрымлівалі людзей ва ўсіх рэгіёнах краіны. Пратэстоўцаў збівалі дручкамі, ужывалі электрашокеры. Паводле праваабаронцаў затрымалі рэкордную колькасць людзей. Амаль 5500 чалавек у 89 гарадах краіны. Больш за паўсотню пратэстоўцаў жорстка збілі. Некаторыя з іх трапілі ў шпіталі. Каб падобныя кадры не траплялі ў аб'ектывы, паліцыянты мэтанакіравана перашкаджалі працы журналістаў. Затрыманыя не менш як 93 прадстаўнікі прэсы. У Крамлі празмерную жорсткасць силовиков не осудили. Естественно, полиция действует и принимает необходимые меры. Хулиганами, провокаторами, конечно же, ни о каком разговоре быть не может. В отношении них со всей строгостью должен применяться закон. Затрымалі дэманстрантаў за парушэнне правіла ўдзелу ў акцыі, стварэнне перашкодаў гарадской інфраструктуры, што прадугледжвае штраф ад 10 до 300 тысячаў рублёў і арышт ад 15 до 30 сотняў. Значит, административное наказание в виде административного штрафа в размере 20 тысяч рублей. Такі штраф за ўдзел у несанкцыянаванай акцыі прысудзілі сёння і Юліі Навальнай, жонцы зняволенага палітыка. Постановлением не согласны. Безусловно, будем его обжаловать после получения полного текста документа, поскольку была оглашена только вводная резолютивная часть. Судовае ж паседжанне ў справе Алексея Навальнага распачнецца заўтра о 10 гадзіне. На паўгадзіны раней стартуе адмысловы стрым Белсату з-пад будынку суда. Запрашаем на наш YouTube-канал «Белсат вот так». Вольга Старасціна, Белсат. І ў працяг тэмы сяброўства дыктатараў. Міністэрства абароны адрэагавала на выцек інфармацыі аб падрыхтоўцы камандзіровак у Сірыю, каб нашыя вайскоўцы патрулявалі там тэрыторыю. Штабныя афіцэры абмежаваліся каментаром, што беларускія вайскоўцы ўжо дзеюць у міратворчай лініі місіі ў Ліване пад эгідай ААН і ў назіральнай місіі ва ўкраіне ў межах АБСЕ. А цяпер ідзе пошук новых кірункаў. Аднак ініцыятыва «Байпол» апублікавала звесткі аб прынцыпова новым для Беларусі фармаце дзеянняў. Ваенныя камандзіроўкі ў Сірыю ўжо ў верасні за істотна меншы заробак, чым атрымліваюць нават расійскія вайскоўцы. І вось што пра гэта думаюць беларусы. Никому это не надо. Хватит Афганистана. Вопрос, конечно, задали по адресу, потому что я сейчас сам лейтенант вооруженных сил. И когда-то я думал, что я бы даже за свою там страну, за родину, я бы, конечно, служил. Но у меня сейчас есть жена беременная, и, конечно же, я бы не хотел и не посоветовал бы никому. Конечно, нет. Это ненормально. У каждого своя гражданская позиция, и я думаю, это выбор солдат. Я бы хотел, чтобы спрашивали у людей, хотят они сами или нет. Ну, как бы сказать, право слова. И давать выбор человеку, хочет он защищать других людей или нет. Как говорится, своя жизнь важнее. З 1 лютага ў Беларусі павысіўся памер грашовай дапамогі для догляду за дзіцём і сацыяльных пенсіяў, бо павысіўся бюджэт пражытковага мінімуму. Адначасова сёння выраслі кошты лекаў і медычных прыладаў, а таксама паслуг медычных цэнтраў. А ўсё таму, што ўрад падвысіў падатак на дададзеную вартасць, дзе на 10, а дзе і на 20%. Падаражэлі і харчы. Хрысціна Чарняўская. Ганна і Саша маладая сям'я, маюць сына Льва, якому ў канцы студзеня споўнілася 3 гады. Таму за мінулы месяц яны яшчэ атрымалі грашовую дапамогу на дзіця памерам 427 рублёў. Примерно 75 рублей мы платим за сад последние полгода в месяц.
Ну вот мы так примерно посчитали наш бюджет на еду, то на льва, например, уходит 150 рублей, одежду и игрушки, в принципе, нам очень много отдают, а если что-то не отдают, мы стараемся покупать либо БУ, либо в секондах. 1 лютага грашовыя выплаты на дзяцей павысяцца. Так, аднаразовая дапамога да 12-тыднёвага тэрміну цяжарнасці тым, хто стаіць на ўліку ва ўстанове аховы здароўя, цяпер складае амаль 263 рублі. Аднаразовая выплата пры нараджэнні першага дзіця блізу 2629 рублёў. Выплаты для догляду за дзіцём да 3 гадоў складуць на першае амаль 473 рублі, на другое і наступнае 540 рублёў 48 копеек. В принципе, нам этих денег хватало. Вырастуць мінімальныя працоўныя ды сацыяльныя пенсіі. Сацыяльная пенсія паводле ўзросту падвысілася да 131 рубля 44 копеек. Самае высокае падвышэнне пенсіяў паводле інваліднасці маюць людзі першай групы на 5 рублёў 24 копейкі. Выплаты для іх складуць 289 рублёў 16 копеек. Таксама паднялі надбаўкі для беларусаў ва ўзросце ад 75 гадоў. Индекс цен. А мы еще коммуналку не получали за этот месяц, а получим. С 1 января она повышена. Да не на 2 копейки, как вот тут они добавляют. А там будут десятки рублей. Такое павелічэнне звязанае з павышэннем памераў бюджэту пражытковага мінімуму, якое звычайна пераглядаецца раз у 3 месяцы. Лічыцца, што вось меншына такія грошы 290 рублей для працоўнага, там, скажем, 230, здаецца мне, там для дзіцяці. Вось гэта тыя грошы, якія патрэбны, каб чалавек проста мог весці нейкае годнае існаванне, каб яму не трэба было жабрачыць там і шукаць недзе у сметніку сабе прапітання. Разам з тым, у сувязі са змяненнем стаўкі падатку на дададзеную вартасць з 1 лютага падвышаюцца цэны на лекі, некаторыя дзіцячыя тавары аптэчнага асартыменту, а таксама паслугі медычных цэнтраў. Міністр па падатках і зборах, ён наогул казаў, што гэта не адаб'ецца на цэнах, бо прадпрымальнікі яны проста знізяць нацэнкі. Ну, гэта, безумоўна, вельмі наіўна. Я не думаю, што Наливайка у нас наіўны чалавек. Я думаю, што ён добра разумее, што будзе адбывацца, што калі падатак на даданую вартасць падвышаецца на 10%, то хутчэй за ўсё на 10% падымуцца і цэны. Мы запыталі мінакоў на вуліцах Менску, як падвышэнне кошту лекаў адаб'ецца на іхным бюджэце. На бюджете моих пожилых бабушки и дедушки очень сильно, потому что они покупают достаточно большое количество лекарств. Особенно, наверное, для пенсионеров и инвалидов, да, отобьется. Ну, для меня лично, я, слава богу, не болею. Вельми отобьется, бо без леку я уже не живу. У першы дзень лютага мусіць вырасці цэны на некаторыя прадуктовыя тавары, у прыватнасці крупы і кансервы. Таму пакуль у параўнанні паміж павышэннем грашовай дапамогі некаторым сацыяльным групам і коштам тавараў спажыўцы застаюцца ў мінусе. Хрысціна Чарняўская, Белсат. Святлана Ціханоўская, якую ў Еўразвязе і Паўночнай Амерыцы называюць адзіным абраным лідарам беларускага народу, наведала Нацыянальны музей Літвы. Сёння, напярэдадні дня нараджэння Кастуся Каліноўскага, яна ўзнагародзіла археолагаў, якія ўскрывалі сакрэтнае пахаванне паўстанцаў 1863 года, знойдзенае на гары Гедыміна. У лістападзе 2019-га Кастуся Каліноўскага і ягоных паплечнікаў урачыста перапахавалі ў калумбарыі цэнтральнай капліцы на могілках Росы. Вольга Гоманова. Лідарка беларускай апазіцыі Святлана Ціханоўская ўзнагародзіла знакам каманднага гонару Нацыянальны музей Літвы і археолагаў, якія знайшлі парэшткі лідараў паўстання 1863-1864 гадоў. Очень большое значение, конечно, перезахоронение вот это имеет и раскопки, что столько времени и ресурсов Литва уделила этому вопросу. Это, конечно, белорусы этого никогда не забудут. У 2019-м з Беларусі на пахаванні прыехалі 1000 асобаў. Прысутнічалі прэзідэнты Літвы і Польшчы. Белсат тады зладзіў шматгадзінную наўпроставую трансляцию з Вільні. Очень польщены таким вниманием, потому что мы уже давно работаем и с белорусскими историками, и другими специалистами. И теперь, как получили общую награду. Спасибо.
Кастусь Каліноўскі змагаўся за незалежнасць ад Расіі, узначаліў паўстанне на беларускіх землях. У 1864 годзе яго арыштавалі і пакаралі смерцю ва ўзросце 26 гадоў. Кастуся Каліноўскага лічаць нацыянальным беларускім героем, што адыграў прынцыповую ролю ў фармаванні беларускай нацыі. Ольга Гоманова, Белсат. Пакуль гэта ўсе навіны, але праз момант вас чакае размова дня Святланы Калінкінай. Ганаровы старшыня таварыства беларускай мовы патлумачыць, чаму у Лукашэнкі вострая фаза вайны супраць нацыянальных сімвалаў Беларусі і чаму ён абавязкова прайграе бел-чырвона-беламу сцягу. З вамі быў Яраслаў Сцешык. Да сустрэчы на Белсаце.